Беларусь, наша вялікая краіна, знаходзіцца, як мы прызвычаіліся чуць, у цэнтры Еўропы. А яшчэ яна знаходзіцца на мяжы раздзелу двух плыняў хрысціянства і, адпаведна, на мяжы захаду і ўсходу. А гэта, можна сказаць, два кірункі светапогляду чалавецтва. Якія могуць быць наступствы жыцця на такой мяжы? З аднаго боку, гэта вартае захапленне нашае ўменне спрадвеку жыць у згодзе паміж сабой і з суседзямі, распрацоўваць прагрэсіўнае заканадаўства сусветнага ўзроўня. А з другога боку, напружанасць і нецярплівасць як ад некаторых краін суседзяў, так і ўнутраная падзеленасць. Прапаноўваю на гэтай падзеленасці засяродзіцца. Ці яна праяўляецца сёння і ў чым? Падзеленая палітычна. Напрыклад, у тым, як мы, беларусы, бачым сваё развіццё як нацыі. Ці трэба нам імкнуцца да дэмакратыі як да сродка большага дабрабыту, альбо трэба зберагаць тую сістэму, якая склалася цягам апошніх дзесяцігоддзяў. Якія сцяг і герб нам найбольш адпавядае? Той, які ёсць сёння афіцыйны, альбо іншы, гісторыю паходжання якога можна прасачыць з часоў больш даўніх. Пакуль не бярэм пад увагу колькасныя суадносіны прыхільнікаў аднаго і другога шляху. Таксама мы, як нацыя, раздзеленыя ў тым, якую мову мы лічым для сябе першай і важнай. Для адных роднай ёсць мова беларуская, мова, якая для іх больш, чым сродак перадачы інфармацыі. Для іншых людзей першая мова руская, карыстанне якой прасцейшае, якая мае практычна паўсюднае месца. Узгадаем і канфесійны падзел цэркваў. Для адных нашых грамадзян-вернікаў бачыцца добрым шлях супрацоўніцтва розных хрысціянскіх канфесій, а для іншых бачыцца выключнасць толькі адной канфесіі, якая павінна дамінаваць ва ўсіх сферах грамадства. Гэтыя тры аспекты толькі частка ўсіх абшараў, у якіх мы не можам задаволіцца еднасцю поглядаў. Ці можа падобная падзеленасць шкодзіць нашаму грамадству? Ці не блакуе яна добрых крокаў, якія наш народ мог бы зрабіць у сваім развіцці? І адказ на гэтае пытанне ёсць. У Евангеліі запісаныя словы Хрыста, што ніякае валадарства, раздзеленае самое ў сабе, не ўстоіць. Якой будзе наша вялікая сям'я, зямная бацькаўшчына, праз 5, 10, 100 год, ды і ў гэтым годзе? Што цікава, пра выключную важнасць еднасці гаворыцца мала. Таму будзе карысным найперш прызнаць праблему яе адсутнасці, пабачыць тут і зараз з адкрытымі вачыма. Улічванне ж рэалістычнага становішча Беларусі з рознымі сцягамі, светапоглядамі, мовамі, канфесіямі дазволіць прасачыць найбольш адэкватны шлях вырашэння напружанасцяў, як цяперашніх, так і будучых. У гэтым выпуску паразважаем, ці магчыма накіраваць праблему недахопу еднасці ў рэчышча канструктыўнае, выкарыстоўваючы наше даўнішняе ўменне паміж сабой ладзіць. Прывядзем некалькі парадаў дзеля гэтага, а таксама агучым спробы прымірыць розныя погляды. Мы, беларусы, належым да шляхетнага і працавітага народа, які на працягу гісторыі дэманстраваў годную здзіўлення здольнасць да плённага развіцця нават у складаныя часы паміж пагрозаў з усходу і з захаду. Адначасова мы належым да народа, які цяпер даволі аслабеў у здольнасці цаніць саміх сябе і бачыць прыгажосць у сваёй культуры, у здольнасці прымаць уласныя рашэнні і несці за іх адказнасць, а таксама мець даверлівае стаўленне да кіруючай эліты. Таму паразважаем крыху пра дэмакратыю, а таксама пра беларускасць. Пра дэмакратыю. Некаторыя з нас цураюцца яе, бо выглядае чужой і спрыяючай нядобрым схільнасцям чалавецтва. Дазвольце мне звярнуцца да такіх грамадзян, якія шлях дэмакратызацыі не вітаюць. Сапраўды, дэмакратыя найчасцей атаясамляецца са свабодай, і, на жаль, чалавек можа скарыстацца ёй не толькі дзеля сапраўдных каштоўнасцяў. Аднак заўважце, што пры дэмакратычным ладзе чалавек для развіцця сваіх уласных здольнасцяў мае значна болей магчымасцяў карыстацца дабротамі, здабытымі ўсім грамадствам. Прасцей атрымаць доступ да адукацыі і лепшай працы, адэкватнай судовай сістэмы, прадугледжаны таксама механізмы ратацыі ўлады і звароту яе ўвагі на тое, чаго яна можа натуральна не заўважаць.
Магчымая больш здаровая канкурэнцыя, якая павышае якасць тавараў і паслуг. І ўсё гэта сапраўды добра. Важна толькі трымаць у фокусе, што, нягледзячы на перавагі дэмакратычнага ладу, сапраўдная свабода чалавека немагчымая без яго свабоды асабістай унутранай, якую здольная даць у першую чаргу жывая вера і адшуканыя адказы на свае глыбінныя пытанні. Таму дэмакратыю трэба прызнаваць не як мэту ў сабе, а як сродак да лепшага развіцця патэнцыялу чалавека. А што пра наш нацыянальны беларускі рух? Тыя беларусы, якім ён не ёсць прыемны, уявіце, што не было б ні цяперашняй асобнай краіны Рэспублікі Беларусь, ні БССР, ні БНР, калі б не высілкі нашай інтэлігенцыі. Яны ў мінулыя драматычныя часы абаранялі і абгрунтоўвалі нашае нацыянальнае існаванне. Іначай не ведала б большасць з нас душы нашага ўласнага народа, а сярод яго жылі нашыя прапрабацькі. Не ведалі б іх ладу жыцця, турботаў і дасягненняў, дыпламатычнасці і веры. А што, калі гэта сам Бог рукамі, розумам і вуснамі паадзінкавых людзей не даў нам страціць штосьці сваё, без чаго мы забыліся б уласнае імя пад небам? Звярнуся і да шаноўных дэмакратычных беларусаў. Паважайце людзей, чые погляды здаюцца вам некарэктнымі. Заўважайце за імі самога чалавека, са сваёй жыццёвай гісторыяй, звычкамі. Уменне не пасварыцца грае вялікую ролю для нашай асабістай цэласнасці. Таксама, у цяперашніх умовах, якія часовыя, адстойваючы прынцыпы праўды, варта пазбягаць прамой пагрозы вашым свабодзе і здароўю. Дзейнічайце ў іншых вашых магчымасцях, працуючы над унутранай свабодай і захоўваючы свой добры, рэсурсны стан. Аспект моўны. Да рускамоўных беларусаў хацеў бы звярнуцца наступным чынам. Мова – крытэр прыналежнасці да свайго гістарычнага народа, і валоданне роднай мовай – прыкмета таго, што вы не асіміляваліся. З'яўляючыся самабытным і цэнячы скарбы ўласнай культуры, вы атрымаеце больш павагі ў народзе, сярод якога вам давядзецца жыць. Зможаце таксама самі больш свядома ставіцца да спадчыны чужой, маецца на ўвазе культуры рускай, польскай ці іншых. І для вас гэта не будзе сузалежнасцю, падчас якой вы як беларус амаль не існуеце. Беларускамоўныя беларусы, пашчасціла вам выпрацаваць дастатковую нацыянальную самаацэнку. Карыстайцеся мовай нашай мілай так, каб, называючы рэчы сваімі імёнамі, сыходзіла ад вас добразычлівасць. Шануйце рускамоўных беларусаў, будьце для іх добрым заахвочваннем у свабодзе. Пакажыце фактычна, што выбар вамі беларускай мовы не з'яўляецца імкненнем сябраваць супраць кагосьці. І не слабейце ў карыстанні нашай мовай, а пры магчымасці на ёй стварайце, прыгожае і каштоўнаснае. Аспект канфесійны. Ад царквы мы заўсёды чакаем сведчання аб нечым самым светлым, прыгожым і накіраваным да самых вышыняў чалавечага быцця. І калі падзеленасць хрысціян на розныя канфесіі не здаецца чымсьці непрымальным, то ўзаемныя ачарненні ды пустыя спрэчкі паміж хрысціянамі выклікаюць смутак і боль, калі памятаць засцярогі Хрыста да сваіх вучняў, каб яны ўсе былі адно. Нецярпімасць жа паміж хрысціянамі адной і той жа канфесіі па прычыне, напрыклад, рознай традыцыі ў спевах можна назваць недальнабачнасцю. Царква ёсць адзіная, падзеленыя ж хрысціяне. Падзел хрысціян не трэба падкрэсліваць, не варта аб яго спатыкацца. Гэта вялікая шкода на шляху царквы па свеце, моцнае антысведчанне перад няверуючымі. Варта засярожвацца найперш на тым, што нас яднае, а гэтага нашмат больш, і яно больш істотнае. Калі з'яўляецца магчымасць размовы і супрацы з хрысціянінам іншай канфесіі, то не варта яе пазбягаць. Жывая вера ў Господа дасць вам такую магчымасць і радасць, і плён. Нашыя адрозненні ў традыцыях, канешне, не варта ігнараваць. Дагматычныя разыходжанні патрабуюць абмеркавання ў духу дыялогу. Чалавек не застрахаваны ад памылак, і, магчыма, вашага субяседніка зможа навучыць выключна вашая супакойная добразычлівасць, а нецярплівасць і няздольнасць да эмпатыі яго яшчэ болей адштурхне.
Сачыце, каб незнарок не настроіцца супраць свайго брата-верніка, які вызнае таго ж самага Господа. Каб не стацца як тыя, што асуджалі Хрыста за боскія цуды, але здзейсненыя не паводле звычаяў. Бог даў нам сваю навуку настолькі глыбокую, што, каб лепей яе спазнаць, можа спатрэбіцца позірк з улікам іншай царкоўнай традыцыі. Шаноўныя браты і сёстры вернікі, непрыналежнасць да той ці іншай канфесіі гарантуе, што жывем сапраўдным хрысціянскім жыццём. Прыналежнасць да царквы толькі дае шлях да спазнання Господа, да сродкаў прыняцця ягонага збаўлення і да ўдзелу ў боскім жыцці. Таму вельмі важна ведаць, ці ў вашай канфесіі і царкве ёсць месца для сакрум, святога захаплення перад таямніцай жывога Бога. Які плён дае вашае царкоўнае жыццё ў жыцці штодзённым асабістым? І як у вашай царкве дапамагаюць людзям, якія апынуліся ў цяжкой жыццёвай сітуацыі, і як спрыяюць моладзі ў іхніх пошуках? Завяршэнне. Гэты выпуск з'яўляецца заклікам да асэнсавання каштоўнасці быцця ў еднасці і заахвочваннем да яго пашырэння. Мы, як супольнасць людзей, не дасягнем поўнага адзінства ў кожным аспекце. Аднак можам рабіць крокі, каб рухацца да еднасці ў сферах найбольш значных, якія дазваляюць плённае развіццё кожнага чалавека. Сам шлях да еднасці. Ён дапаможа зразумець, што яна мае настолькі багаты сэнс і патрабуе настолькі глыбіннага высілку, што яе можна назваць таямніцай.